Да пачатку святочнага ранішніка некалькі хвілін. Хвалявання ў яго ўдзельнікаў не назіраецца. Да значнай падзеі яны рыхтаваліся некалькі месяцаў, развушвалі музычныя і танцывальныя нумары, выбіралі касцюмы для прадстаўлення. А таму кожны ўпэўнены, усё павінна прайсці без памылак. Свабодны час перад пачаткам ранішніка юныя артысты бавяць з карысцю, паўтараюць свае ролі, а нехта паспявае загадаць побач з навагодняй ёлкай запаветнае жаданне. У меня есть одно желание. Я хочу, чтобы меня мама забрала на этот Новый год. Ты поскорее, то в школе тоже хорошо, но дома лучше. Умовы для выхаванцаў створаны сапраўды камфортныя, нагадваюць хутчэй утульнасць роднага дома. Зараз тут знаходзіцца 63 навучэнцы. Дзеці з Петрікаўскага раёна толькі вучацца, а з іншых рэгіёнаў вобласці пражываюць пастаянна. Навучальны працэс не адрозніваецца ад стандартнага, за выключэннем праводзімай карэкцыйнай работы. З дзецьмі займаецца дэфектолаг. Гэта дазваляе штогод каля 5 чалавек пераводзіць у звычайныя школы. Сёлета ўстанова перажыла маштабную мадэрнізацыю. Яна была ўключана у план рэканструкцыі Петрікава. У школе адрамантаваны 2 паверхі, набыта новае абсталяванне, добраўпарадкавана тэрыторыя. Уладзімір Дворнік азнаёміўся з праведзенай работай. Дарэчы, менавіта дзякуючы яго намаганням на пасадзе старшыні аблвыканкама, установа і змагла кардынальным чынам змяніцца. Мне очень прыятна сёння быць в этом горадзе, в этой школе, которая прайшла такую хорошую мадэрнізацыю, і прыятна удзівіцца таму, што здесь за кароткае время сделано. Самая прыемная місія – наведванне святочнага ранішніку. Прычым Уладзімір Дворнік стаў не толькі яго гледачом, але і непасрэдным удзельнікам. Разам з дзецьмі ён вадзіў карагод. Пасля павіншаваў кожнага з надыходзячым святам і ўручыў салодкія падарункі. Навучэнцы Петрікаўскай школы ў сваю чаргу прэзентавалі пернікавы домік. Это действительно самый вот такой достойный праздник, когда встречаешься с детьми и видишь эти красивые открытые лица. Хочется, чтобы они выросли достойно, и государство сегодня, вы видите, сколько укладывает в развитие этих деток. Строятся школы, строятся сады, потому что дороже детей ничего не бывает. Поэтому государство делает все, что может для того, чтобы наши дети выросли достойными людьми. Акцыя «Нашы дзеці» працягнецца да 10 студзеня. Кіраўніцтва рэгіёна, прадпрыемстваў і грамадскія дзеячы наведаюць дзіцячыя інтэрнаты, дамы сямейнага тыпу, прыёмныя і апекунскія сем'і. Свята павінна прыйсці да кожнага дзіцяці. Дмітрый Котаў, Сергей Лукашук, тэлерадыёкампанія «Гомель» з Петрікава.